Дзень добры, паважаныя гледачы. Вас вітае бібліятэка нумар 15 імя цёткі, і сёння мы прапануем вашай увазе наш першы літаратурны падкаст. Сёлета беларусы адзначаюць юбілей аднаго з самых вядомых нашых пісьменнікаў, Уладзіміра Караткевіча. З гэтай нагоды дазвольце распавесці вам пра найцудоўнейшы твор нашага майстра слова. Што за ён? Мы запыталіся ў мінчукоў, з якога твора Караткевіча цытата: «Рабі нечаканае, рабі як не бывае, рабі як не робіць ніхто, і тады пераможаш». І вось што мы пачулі ў адказ. Честно, не помню, нет, не подскажу. Я не памятаю. Без комментариев. Так, ладно, не памятаю, з якого. Это ж з наростами. Может быть, это из произведения «Колосы под серпом твоим», как вариант. Ну, я не помню, откуль докладно эта цитата. Может быть, «Колосы под серпом твоим». Хай будзе «Колосы под серпом твоим». Гэта ладдзя роспачы. Это книга «Ладья отчаяния». Гэта ж ладдзя роспачы. Ну, хоць нехта. «Ладдзя роспачы» — гэта навела, як сам называў яе аўтар. Напісаная ў 1964 годзе, аднак упершыню друкавалася ў часопісе «Нёман» толькі ў 68 годзе у перакладзе на рускую мову і мела 84 цэнзарска-рэдактарскія праўкі, і толькі пазней у 78 была выдадзена на беларускай мове. Але ўжо не як навела, а аповесць і мела 212 правак. Караткевіча сёння можна было б назваць постмадэрністам. Ён валодаў вельмі багатым культурным даляглядам, глыбокімі ведамі ў шматлікіх накірунках, за кошт чаго пазычаў сюжэты, намякаў чытачу на розныя творы мастацтва. Сюжэт «Ладзі» аўтар пазычыў з фільма Ігмана Бергмана «Сёмая пячатка», які выйшаў на 7 год раней за твор. Калі коротка распавесці пра сюжэт, то галоўным героем твора з'яўляецца Гервасій Валіваха, жыццялюб, носьбіт святла, але паводзін самых заганных, залётнік, задзіра. У вочы глядзіць як анёл, а ў самога ніжэй спіны хвост д'яблаў. Толькі ўсёй працы цягацца па корчмах і шынкарках, піць віно, як Дняпро п'е друдь, ды дзярбаніць на лютнях і кімвалах багамерскія песні. І вось па Валіваху заўчасна прыходзіць смерць. Яна малюецца такой, якую яе бачылі ў сярэднявеччы. Жанчына-шкілет, што выходзіць на паверхню зямлі і забірае людзей у сваё царства. Караткевіч удала спалучае ў навеле дзве культуры – біблейскую і антычную. Уся такая сярэднявечная смерць вядзе герояў на той свет, але ёй служыць перавозчык, прататып Харона, які вязе ахвяр на чоўне. Там жа пад зямлёй і павучыха Арахна, то бок адразу два старажытнагрэчаскія вобразы. Валіваха разам з іншымі гаротнікамі плыве на ладзі да смерці, каб атрымаць забыццё, і па дарозе раштурхоўвае іншых, адкрывае ім вочы на непаўторнасць і велічнасць жыцця, выяўляе сваю любоў да радзімы. Перад тым, як спусціцца ў пекла, ён зрывае кветку шыпшыны, якая таксама парушыла звыклы сцэнар у царстве мёртвых. Кветка шыпшыны, якая разгараецца ў поўнай цемры і пужае мясцовых пачвар, гэта ёсць прыгажосць беларускага слова, беларускай песні. Яна ўзбагачае і мяняе ўнутраны свет пасажыраў чоўна. Яны як бы прачынаюцца ад сну, ад сваёй рахманасці і пакорлівасці. Гэта сцэна паказвае, што сама Беларусь перамянілася, але зрабіла гэта ўжо там, перад абліччам смерці. Каб жыць, трэба дайсці да смерці. Такі цалкам біблейскі сюжэт. Мы настойліва раім прачытаць канкрэтную кнігу «Ладзі роспачы», выданне з 2010 года, без цэнзуры. Тут і фотакопія арыгінальнага рукапіса, і пераклад на рускую мову, і беларускі варыянт з рэдакцыі ледзь не ў кожным сказе. У кнізе шмат каментароў, параўнальных аналізаў, усё зручна і графічна вылучана. Вы даведаецеся, што з тэксту былі прыбраны словы «Беларусь», «беларус», «беларускі» і нават месцы, дзе знаходзяцца ўваходы ў пекла. У Караткевіча іх 3. Яны паказваюць этнічныя межы сярэднявечнай Беларусі. Рэдактар жа пакінуў толькі адзін уваход, каб не ўзбуджаць нацыянальную самасвядомасць беларусаў. Як пісаў Якуб Колас, далі 6 паветаў, дзякуй і за гэта. Гэтую цудоўную кнігу вы можаце знайсці ў бібліятэках горада. Заходзьце ў электронны каталог на сайце Паблі-Бай і шукайце патрэбнае выданне. Дарэчы, на сайце шмат цікавага. Якія навінкі паступілі ў бібліятэкі, афішы мерапрыемстваў, шмат розных віктарын і прэзентацый. Ну а каму складана злучаць літары ў словы, ёсць аўдыакніга, ёсць аўдыаспектакль ад гурта «Стары Ольса», запіс канцэрта оперы з філармоніі, мульцік ад Беларусьфільма, праўда, патрэбны сталёвыя нервы для яго прагляду. У тэатры беларускай драматургіі можна пабачыць спектакль. На любы густ. Прыйшоў час развітвацца, даражэнькія. Сачыце за нашымі навінамі, ну а я, лялька Наталька, жадаю вам рабіць нечаканае, рабіць так, як не робіць ніхто, і тады пераможам. Бывайце!